Хвала Христу! Сёння хачу з вами паразважаць і падзяліцца думкамі на тэму таго, як мы ўспрымаем інфармацыю з вуснаў іншых людзей ці інфармацыю духоўную, са святога пісання, з розных кніг. І ў сувязі з гэтым, што нас фармуе. Вось вакол гэтых тэмаў хачу сёння так трошку засяродзіцца, падумаць, падзяліцца імі. У час Вялікага тыдня, калі мы святкавалі ўстанаўленне сакраменту святарства, Еўхарыстыі, і я шмат віншаванняў прымаў ад людзей, удзячнасці за маю паслугу святарскую. І зразумеў я тады, як ніколі, што той, хто я ёсць, ось і маё святарства, гэта не толькі пакліканне Божае. І гэта не толькі справа майго адказу Богу. І гэта не толькі справа маёй пабожнасці. І нават не толькі справа таго, што я так, яшчэ будучы клерыкам, так цаніў Біблію, так чытаў, так мне это важна было. Гэта ўсё на мяне ўплывала, але не толькі гэта. Я станавіўся тым, кім станавіўся, дзякуючы людзям, которые былі вакол мяне. І я гэта у цяперашні Вялікі чацвер зразумеў як ніколі. Якую агромную ролю гэта розныя людзі на розным этапе яны адыгралі ў маім жыцці, і пад іх уплывам я фармаваўся свядома ці несвядома. Праходзіў час, праходзілі годы, і я бачыў, што я пад іх уплывам станаўлюся тым, кім станаўлюся. І гэтая думка мяне так яна ўразіла, мяне асабіста, што я зразумеў, што это святарства не толькі мая справа, это справа таксама гэтых людзей, которых я ўпэўнены, што Бог паставіў на маім шляху. Я сапраўды ўдзячны і Богу, і гэтым людзям, хаця нейкі там час, магчыма, я нечага не разумеў, не згаджаўся, але ўсё адно неяк Бог сваё рабіў праз гэтых людзей. І вось гэтае маё перажыванне майго святарства, вось гэтыя думкі, яны наштурхоўвалі мяне на разважанне ўвогуле, як мы ўспрымаем інфармацыю. І я заўважыў, што калі я заахвочваю людзей чытаць Слова Божае, і людзі сапраўды браліся чытаць, я здзіўляўся, чаму яны, не ўсе, канешне, кожны па-свойму, але менавіта, чаму кожны па-свойму чытае. Чаму людзі не бачаць таго, чаго бачу я, чаму высновы робяць, не такія, якія я раблю, а часам увогуле хворыя высновы. Чаму звяртаюць увагу не на тое, на што на самой справе, мне здаецца, трэба звярнуць увагу. Я памятаю, як я расчароўваўся, калі і заахвочваю людзей, і тлумачу, што Святое Пісанне такое важнае, без Евангелія мы нікуды не пойдзем. І людзі прымаюць, людзі згаджаюцца, і пасля бачу, што ўсё адно это неяк не ў тым напрамку ідзе. І пасля таксама я заўважыў, што падобным чынам дык і людзі мяне таксама слухаюць. І тое, што я прапаведваю, і тое, што запісваю там у інтэрнэце, і рэкалекцыі. Я ўбачыў, што рэальна ўсе па-рознаму слухаюць. І часам гэта прыемна, калі нехта прыйдзе і скажа табе: вы мне вочы адкрылі, там усё там, як вы сказалі, так і ёсць, і ты разумееш, бачна, што ўсё спрацавала. А часам людзі прыходзяць і кажуць: а я зразумеў то і то, а вы сказалі так. І ты разумееш, што людзі зусім не тое зразумелі. Зусім не тое ўбачылі, зусім не такія высновы зрабілі. Хаця здавалася, нібыта ясна, тлумачу. І вось гэтыя назіранні, яны прывялі мяне да такой высновы, што мы так успрымаем інфармацыю, і я таксама. Ніхто з нас не ўспрымае саму інфармацыю голай. Інфармацыю з Бібліі, інфармацыю з пабожных кніг,
Мастацкую літаратуру кожны, калі чытае нейкі твор, ён па-свойму ўспрымае. Можна сказаць, што кожны з нас любую інфармацыю прапускае праз свой уласны фільтр. І вось гэты фільтр, канешне, ён складаецца з нейкай ласкі Божай, міласці Божай, Гасподь на нас уплывае больш ці менш Духам Сваім Святым, але між іншым гэты фільтр, ён складаецца з двух пунктаў. Першы – гэта твой асабісты шлях, якім ты ідзеш, кім ты становішся, твой характар, які развіваецца. Вось мы праз гэты фільтр мы ўспрымаем інфармацыю. Людзі, напрыклад, которые такія знешнерэлігійныя, традыцыйныя, проста трымаюцца знешніх правіл, для іх это важна. Яны, калі будуць чытаць Евангелие, дык яны там акіян знешніх правіл новых знойдуць. Таму, што яны так рэчаіснасць успрымаюць, это іхны фільтр, это іхны характар. Яны до такой стадыі дайшлі, я зараз не ацэньваю, добра гэта ці не. Канешне ж, як па мне, не надта это па-евангельску, але так ёсць. Людзі ўсё жыццё звяртаюць увагу на тое, што знешняе. Дык ім дасі слова жывое, яны там убачаць таксама ўсё знешняе, чарговыя правілы і многа правіл розных. І зноў пачнецца нейкае маралізатарства, бо яны прапускаюць праз свой фільтр. І мы так любую інфармацыю ўспрымаем. То есть першы элемент – это твой характар, кім ты становішся. Ты ўжо чытаеш, успрымаеш інфармацыю як дарослы чалавек. Ты не чытаеш яе з новага ліста. Ты чытаеш яе, прапускаючы праз свой нейкі ўласны вопыт, добры ці дрэнны. А другое, што ўплывае на нас, што ўплывае на гэты фільтр, это людзі, которые вакол нас, которые на нас паўплывалі, каму мы паверылі. Часам гэта добрыя людзі, Божыя пасланцы, а часам не. І таму ў Святым Пісанні многа такіх момантаў, дзе Гасподь перасцерагае: думай, з кім сядзеш за стол. Думай, хто твае сябры. Думай, каму руку падаваць. Ужо псалмы, першы псальм ужо пра гэта гаворыць. Благаслаўлёны той чалавек, который не сядае за стол с развратителями и не ходить на совет, на параду до людей, подлых, нягодных и так далее. И я зразумеў, что гэтыя два элементы – это твой асабісты шлях, который ты проходишь, жыццёвы и духовы, и плюс люди, которые вокруг тебе и на тебе паўплывалі. Гэтыя два элемента, яны пачынаюць ствараць той фільтр, праз который мы самі, нават не задумваючыся аб гэтым, прапускаем, у прынцыпе, любую інфармацыю. І Божую, і біблійную, і светскую літаратуру, і так далей. Я некалі здзівіўся, калі, недавно здзівіўся, чарговы раз узгадаў, што быў час, калі я чытаў Евангелие ад Матвея, 25 главу, знакаміты гэты суд, дзе Христос паказвае сябе ў вобразе суддзі, і ён будзе судзіць народы і аддзеліць, як пастар аддзяляе авечак ад казлоў, так Бог будзе судзіць народы. Авечкі на один бок, козлы на другі бок. Это тэма збаўлення і нейкага справядлівага суджэння, як бы мы гэта не разумелі. І калі я чытаў гэты тэкст, мяне заўсёды ахопліваў дзікі жах. Маё сэрца было неаздароўленае. Я чамусьці заўсёды думаў, што я буду сярод гэтых казлоў, што Бог мяне асудзіць, што мне няма шансаў на збаўленне, што я не заслужыў гэтага збаўлення. Я заўсёды, это найбольш баяўся я гэтай гісторыі. І частенька я на яе нарываўся. І наколькі ж я быў здзіўлены, калі аднойчы я пачуў, такі быў індійскі езуіт Фіо Маскарэнас, калі ён каментаваў гэтую прыпавесць, ён казаў пра абыякавасць, пра тое, што ў гэтай прыпавесці гаворка ідзе, што я быў галодны, кажа Христос, вы
накармілі мяне, там прагнуў, напаілі, быў у вязніцы, прыйшлі да мяне. Вось. І адны зрабілі гэта, не былі абыякавымі, а іншыя не. А іншыя мая хата з краю і былі абыякавымі. І Фео Маскарэна сказаў, што клаў вось гэты акцэнт, падкрэсліваў, што абыякавасць настолькі сур'ёзны грэх, што Бог асуджае народы за тое, што яны былі пасіўнымі, проста былі абыякавымі. Не зрабілі нічога дрэннага, проста былі абыякавымі. Вот так гэтую прыпаведзь каментаваў Фео Маскарэнас. Я памятаю, як я здзівіўся. Я думаю, дык гэта ж элементарна. Сапраўды, вот эта вот прыпаведзь, яна пра гэта. Пытанне, чаму я гадамі чытаў яе і блізка нават гэтага не бачыў. Чаму я настолькі быў зацыклены на тым, што вот мне асуджэнне, я сярод казлоў, я нават не ведаў за што. Вот мяне вот страх адразу ўвадзіў, што ўсё, асуджэнне, я не бачыў нават зместу гэтай прыпавесці. Я чытаў яе, перачытваў, ўсё адно як, не сказаць, як баран на новыя вароты, але ўсё адно як сляпы. І ты чытаеш, там ж усё проста, а ты не бачыш. І вот іншы чалавек, і ты раз зусім іншы позірк. І таму, дарэчы, цікавая рэч, што і пісанне мы чытаем па-рознаму, бачым. Я думаю, таму і так шмат цэркваў у свеце. Мы па-рознаму бачым, па-рознаму робім высновы, бо мы прапускаем праз свой фільтр. І кнігі мы, калі чытаем, это вельмі цікава, такія вось дыскусійныя клубы, літаратурныя, бо ўсе чытаюць таго самага аўтара, класіка, і ўсе па-рознаму ўспрымаюць. Я памятаю, як аднойчы я быў здзіўлены, як адзін чалавек сказаў мне, я калі чытаю кнігі, заўсёды нататкі нейкія раблю, выпісваю, падкрэсліваю, маркерам крэслю ў кнігах. Мне трэба, каб мая кніга была. Калі добрая кніга, мне трэба, каб яна была мая. Таму што я там выпісваю, падкрэсліваю. І чалавек, памятаю, мне сказаў, а можна я возьму вашу кнігу пачытаць, менавіта вашую, бо мне важна ўбачыць тое, на што вы звяртаеце ўвагу. Я тады ўпершыню прызадумаўся, думаю, а праўда, это ж кожны, па-іншаму прачытае яе. І людзі казалі, которые ведалі літаратуру, спецыялісты там былі, і наказалі, мы зусім не на гэта глядзім, а вы на гэта звяртаеце ўвагу. Я думаю, праўда, як это цікава. І так мы ўспрымаем інфармацыю. Мы ніколі яе не ўспрымаем голай. Проста голая інфармацыю, голыя факты. Вось гэтыя два элементы, яны ўплываюць на тое, як мы будзем успрымаць інфармацыю. Гэта якую дарогу мы самі прайшлі, і хто на нас паўплываў і надалей уплывае. І цікавы, хочу скончыць мае разважанні, цікавы фрагмент ёсць у другім пасланні апостола Паўла да Карынцінаў. Это будзе 3 раздзел, вершы 2-3. Вы наш ліст, напісаны ў нашых сэрцах, які ведаюць і чытаюць усе людзі. Вы паказваеце, што вы ліст Христовы, дзякуючы нашаму служэнню. Ліст напісаны не чарніламі, але духам жывога Бога. Не на каменных табліцах, але на цялесных табліцах сэрцаў. І ведаеце, я шмат разоў гэты тэкст чуў. Ён даволі вядомы, яго часта цытуюць, у кантэксце таго, што жывая вера, жывыя людзі, што гэта мае значэнне, што мы з'яўляемся лістом Хрыста, сведкамі Христовай праўды і так далей. Але гэтым разам я як ніколі на гэты тэкст звярнуў увагу. Што, аказваецца, Евангелие на самой справе, оно не толькі запісана ў кнізе. Калі я заахвочваю, людзі, чытайце Евангелие. Не, гэта не толькі гэта Евангелие. Да, там інфармацыя, важная інфармацыя, важнейшая інфармацыя, але Евангелие гэта не толькі напісанае. Евангелие гэта таксама людзі, у которых прысутны Святы Дух.
І так Слово Божае на нас таксама ўплывае. І вораг падобна так уплывае. І таму это сапраўды важна, як мы сябе фармуем, кім мы становімся, і важна, якое акружэнне вакол нас.